Лукашенко дазволіў сабе вылеціць на 2 дні за мяжу. За апошні 8 месяцаў пасля выбараў ён лятаў дагэтуль толькі да Пуціна. У Баку было ўсё, як дыктатар любіць. Прыём на дзяржаўным узроўні ды шмат увагі. Разам з Ільхамам Аліевым яны падпісалі цэлы стос дакументаў аб супрацы ў сельскай гаспадарцы, турызме, энергетыцы і нафтавай сферы. Аднак, за чым насамрэч летаў у сталіцу Азербайджану беларускі дыктатар і як можа выглядаць двухбаковая супраца. Візьміце Міцкевіч. Першы замежны візіт дыктатара пасля выбараў, калі не лічыць чалабітных перад Пуціным, у Баку. У першы ж вечар нефармальная сустрэча з Аліевым, якая працягнулася ажно 5 гадзінаў. Ці не зашмат для мілага прывітання? Цалкам верагодна, што менавіта падчас гэтага спаткання і вырашаліся асноўныя пытанні. Для яго важна даказаць беларускаму грамадству, беларускай номенклатуры, магчыма, замежным нейкім суб'ектам, што ўвогуле яго прызнаюць у свеце, што ён нармальны, паўнавартасны прэзідэнт. У прынцыпе, ён узяў сітуацыю пад кантроль у Беларусі настолькі, што можа без боязна, не баючыся, што тут нешта здарыцца, з'ехаць на некалькі дзён з Беларусі з афіцыйным візітам. Парадак дня перамоваў напрошваецца сам сабою. Беларуская зброя ў абмен на азербайджанскую нафту. Не сакрэт, што ў тым ліку і дзякуючы прадукцыі беларускага ваенна-прамысловага комплексу Азербайджан змог нанесці паразу Арменіі ў другой карабахскай вайне напрыканцы мінулага году. Таму цяпер Баку ў першую чаргу цікавяць сродкі супрацьпаветранай абароны і радыёлакацыйнай барацьбы беларускай вытворчасці, а таксама і ракетныя тэхналогіі, мадэрнізацыя тых жа паланезаў да аператыўна-тактычнага ракетнага комплексу з дальнасцю да 500 километров. Здесь есть и общие интересы, и личные интересы. Естественно, авторитарным лидерам легче найти общий язык между собой, чем демократически избранному президенту с авторитарным лидером. В этом плане это одна сторона вопроса. С другой стороны, все-таки есть интересы. Допустим, Беларусь нуждается в нефтепродуктах, и они закупают это в Азербайджане. И, видимо, Азербайджан хороший партнер для Беларуси в этой сфере. Это подкреслил и сам нелегитимный кираўнік Беларуси. Я вам очень благодарен, особенно за поддержку по поставкам углеводородного сырья для Беларуси. Нам, может быть, следует где-то рассмотреть вопрос углубления наших отношений именно в этой сфере. Паводле дасягнутых раней дамоўленасцяў азербайджанская дзяржаўная кампанія «Сакар» сёлета паставіць Беларусі 1 мільён тоннаў нафты. Аднак на што абмяркоўваць тое, што ўжо даўно вырашана? Таму хутчэй за ўсё гаворка ішла пра магчымасці выкарыстання азербайджанскай кампаніі для абыходу магчымых санкцый супраць беларускіх дзяржаўных кампаній з боку ЗША і еўразвязу. Натуральна, калі ідзе гаворка пра экспорт нафтапрадуктаў, то, прошу прабачэння, гэта ж явно не продаж Сакарам беларускіх нафтапрадуктаў на беларускай тэрыторыі. Гэта праца на трэці рынкі. Тут мы узгадваем ізноў-такі патэнцыйнае пагаршэнне, дакладней, палітычнае пагаршэнне адносінаў з Еўрапейскім Саюзам, патэнцыйнае жаданне Лукашенка папалохаць сярод іншага такой пугай нафтапрадуктаў, прагу Расіі перацягнуць транзіт праз свае парты, што часткова удалося. Але калі у партнерства ходзіць Сакар, то, адпаведна, Сакар можа прадаваць тыя ж самыя часткі беларускіх нафтапрадуктаў, якія ідуць праз сваю сетку пад сваім імём. А сетка гэтая далёка не малая і прысутнічае як ва ўкраіне, гэтак, напрыклад, у Аўстрыі ды Швейцарыі. Вось і гатовы метад абхітрыць аўтараў санкцый. Што праўда, будзе не вельмі добра выглядаць, калі такую схему раптам выкрыюць. Азербайджанским властям, если будут реальные санкции против Беларуси, я говорю о реальных санкциях, придется довольно трудно. Но удастся ли азербайджанским властям преодолеть эти санкционные запреты, будет зависеть не от Минска и Баку, это будет зависеть от Вашингтона, Брюсселя и других центров. Але і тут ёсць варыянты. На меркаванні экспертаў не выключана, што ў цяперашняй эканамічнай сітуацыі Лукашенка задумаў прадаць Азербайджану частку ў мазырскім нафтаперапрацоўчым заводзе. Мазыр, дзе ўжо ёсць частка расійскага акцыянернага капіталу,
у якости супротиваги продать такую же самую альбо большую частку Азербайджану, покинувши невеликую долю себе. Это дастаткова цікаво, тому що я нагадаю, под что приходит и запускали и российский капитал в Мазыр. Запускали за разликом, что коли российцы сами являются частково властниками, они будут забеспечивать сталые поставки сыровины. Выходзіць, можна забіць двух зайцаў адначасова і санкцыяў пазбегнуць, і расійскі ўплыў у пастаўках нафты збалансаваць натуральным чынам. Не абышлося і без скандальных у перспектыве заяваў. Гэтак Лукашенко павіншаваў Азербайджан і Арменію з заканчэннем другой карабахскай вайны. Цікава, што падумалі ў Ереване, але ў нелегітымнага кіраўніка Беларусі тут абсалютна канкрэтны інтарэс. Вы, как истинный друг белорусского народа, понимаете, что впереди ой, сколько еще работы, тяжелой работы, мирной работы по восстановлению жизни на возвращенных территориях. И вы должны знать, что в Беларуси ваши надежные друзья. Дела в освобожденных территориях, конечно, очень важны для Азербайджана, но объем работ, конечно, для Азербайджана там большой. Но это не означает, что есть очень большая потребность зарубежной помощи. Тем более, эта помощь нам обещают и европейские страны, и Турция, и многие другие страны. В этом смысле у Азербайджана есть возможность выбирать. Это даже рассматривается не только как абсолютный бизнес, это и какой-то сфере. Это уступка Азербайджана различным странам, дать, так сказать, долю для участия в этих восстановительных работах. А для Лукашэнкі тут якраз адкрываецца вельмі добрая перспектыва. І справа не толькі ў магчымасці экспарту прадукцыі беларускага машынабудаўніцтва і іншай буйной прамысловасці. Гаворка можа ісці аб будаўнічых ды іншых працах кампаніямі з Беларусі, якія і падаткі будуць плаціць у бюджэт краіны. Гэта дазваляе з одного боку захаваць те ж сам прадпрыемства і захаваць людзей, а з другого боку напоўніць іх працай, даць ім працу. Наступнае, калі працуе беларускае прадпрыемства, яно збольшага працуе на беларускай тэхніцы і з максімальнай колькасцю беларускіх матэрыялаў. Такім чынам, план нелегітымнага кіраўніка Беларусі па супрацы з афіцыйным Баку выглядае даволі перспектыўна. Яно, ў прынцыпе, і не дзіва. Як той казаў, чорт чорта пазнаў і на піва пазваў.